7 лютага Лукашенко і Путін сустрэліся ў Сочы, каб нарэшце дамовіцца пра нафтавыя і газавыя кошты. Газ Беларусь будзе атрымліваць па цэнах мінулага года, нафту па камерцыйных у выніку перамоваў з пастаўнікамі. А гэта значыць, кошты на нафту вырастуць. Ці закране гэта звычайных беларусаў? Можа, хутка мы застанемся без паліва? Несмотря на то, что у Беларуси очень мало своей нефти, Беларусь достаточно крупная нефтеперерабатывающая страна. Мы, наверное, входим в десятку экспортеров нефтепродуктов в мире. Гэтак ад расійскага нафтавага імпарту залежыць праца буйных беларускіх нафтаперапрацоўчых і нафтахімічных прадпрыемстваў, якія ўваходзяць у канцэрн Белнафтахім. Перадусім гэта Наваполацкі нафтан і Палімір, НПЗ ў Мазыры, Магілёў хімвалакно, Гародня азот, агулам каля 40 прадпрыемстваў па ўсёй краіне. Іх бесперабойная праца гэта бюджэтныя адлічэнні, а таксама працоўныя месцы і заробкі працаўнікоў. Экспорт нефтепродуктов – это приблизительно 20-25% всего экспорта Беларуси. Это важнейшая статья для наполнения бюджета. Понятно, что это поставка топлива на внутренний рынок. Калі паглядзець на складнікі ВУП Беларусі, то відавочны ўплыў перапрацоўчай прамысловасці. А гэта і ёсць перапрацоўванне нафты. Сельская гаспадарка прыносіць гэтак шмат толькі ў трэцім квартале года. У астатнія перыяды вагаецца каля 800 мільёнаў, то бок прыносіць у сярэднім значна менш за 4,5 мільярды. А вось прыбыткі ад нафтаперапрацоўкі і ў першым-другім кварталах мінулага года вагаліся ў межах 6-7 мільярдаў. Гэта найбуйнейшы складнік дзяржаўных прыбыткаў, а значыць і дзяржаўных выдаткаў. Пакуль што заўважнага ўплыву на эканоміку няма. Да таго ж адмыслоўцы сцвярджаюць, што ў Беларусі ёсць шмат шляхоў развязання крызісу. Нафтавай сыравінай Беларусь прапанавалі забяспечыць некаторыя дзяржавы. ЗША, Польша, краіны Балтыі, а Норвегія нават поставила 60 тысяч тоннаў. Речь идет о, возможно, 6 миллионах тонн в год. Мы, скорее всего, их сможем где-то найти. Другой вопрос в том, по какой цене мы найдем замену российским поставкам. Все они, конечно, будут дороже, а это значит, что в первую очередь повысится, скорее всего, цены на бензин. Рост коштаў на бензин – гэта і рост коштаў на тавары і паслугі. Да прыкладу, падаражэе праезд. Могуць вырасці кошты на харчовыя прадукты і тавары, якія дастаўляюцца ў месцы гандлю грузавым транспартам. Во вторую очередь надо понимать, что если раньше мы покупали гораздо больше у России нефти, перерабатывали ее и экспортировали нефтепродукты, у нас в бюджете оставалось много денег в виде экспортных пошлин на эти нефтепродукты. Это было почти 5% доходов бюджета. Калі мы згубім гэтыя прыбыткі, давядзецца скарачаць бюджэтныя выдаткі. А гэта значыць, напрыклад, заробкі настаўнікаў ці дактароў. Ім акурат распрацавалі новы парадак аплаты працы з 1 студзеня, і ў яго межах можна будзе лёгка змяншаць выплаты праз прэміі ды надбаўкі. И тут уже мы можем увидеть и падение, возможно, пособий или не такой быстрый рост, как был запланирован, пенсий и зарплат бюджетникам. Аднак нафтавае пытанне – гэта не толькі грошы і доходы. Гэта яшчэ і эканамічная бяспека і палітычны суверэнітэт краіны. Важна не залежыць ад паставак аднаго партнёра і стасункаў з ім. Каждый год перед Новым годом нам приходится стоять на коленях и вымаливать эти нефтепродукты. Каб такога не было, яшчэ на пачатку 90-х дэпутаты Вярхоўнага Савету распрацавалі такі праект пастаўкі нафты, які мог бы зрабіцца альтэрнатыўным расейскаму – Балтыйска-Чарнаморскі нафтавы калектар. Яго мэтай было злучэнне дзейных нафтаправодаў на лініі Адэса, Брод і Вэнспілс. Гэта дазволіла б цалкам пазбавіць Украіну, Беларусі, краіны Балты энергетычнай залежнасці ад Расіі. Нафта дастаўлялася б з раёнаў Чорнага і Балтыйскага мора. Тэарэтычна гэты праект можна зрэалізаваць і сёння. Проект відавочна выгадны, эфектыўны, яго трэба рэалізоўваць. Для этого, да, трэба палітычная воля. Трэба, каб кіраўніцтва Беларусі пайшло на гэты крок. Пункту гледжання чыста прагматычна, як бы, ну, так, трэба ісці. Это ж выгадна Беларусі, это выгадна дзяржаве, краіне, это людзям, которые тут жывуць. Але кожны працэс пераходу на альтэрнатыўныя крыніцы, што б не абрала кіраўніцтва краіны, абавязкова пацягне бюджэтныя выдаткі, скарачэнне бюджэтных выплатаў і рост коштаў на паліва. Военные выдаткі сёлета складуць 1/20 частку выдаткаў бюджэту. І зараз такі час, што калі ты нешта ўмееш рукамі, то ты голодным не застанешься. Поселок есть, люди есть, проблемы есть, а ничего для того, чтобы это удовлетворять, нет.
нас усіх прапаганда дзесяцігоддзямі напампоўвае ідэяй аб тым, што мы, беларусы, мірныя людзі. І галоўная наша нацыянальная ідэя, абы вайны не было. Ну, скажем, мірныя яна да пары, пакуль ніхто не чапае, а як дапякуць, то і вельмі агрэсіўныя бываем. Але ж зямлі сваёй нам хапае, чужой не трэба, і таму вайна не ад нас залежыць. Мусім дзеля гэтага несці, праўда, ваенныя выдаткі. Пра іх і пагаворым у рубрыцы «Шалёныя грошы». Асаблівасць ваенных выдаткаў у тым, што накірункі іх выкарыстання, асобныя накірункі павінны ведаць далёка не ўсе, нават калі і цікавяцца. А вось агульныя лічбы можна ўбачыць у законе аб бюджэце. Пачнём з агульнага памеру бюджэта. Эна 24 мільярды 425 мільёнаў і 700 тысяч рублёў, што завуцца тога бюджэту прыбыткамі. Дарэчы, ужо ж 25 год, як заўважных людзям бюджэтных спрэчак у нацыянальным сходзе не адбываецца. То можна як за прыгонам збіраць з кожнай галавы насельніцтва па 2600 рублёў за год і будзе нам бюджэт. Жарты жартамі, але агульная сума, которую акумулюе дзяржава штогод, выглядае астранамічнай. Да пары, праўда, пакуль параўноўваць не пачнеш. Ну, напрыклад, з тэхналагічным інстытутам, што ў штаце Масачусетс, у ЗША, штогадовыя выдаткі которага роўныя 1/3 нашага нацыянальнага бюджэту. А той інстытут не самая вялікая навучальная установа ў Амерыцы. Так што і краіна наша маленькая, і бюджэт малы, і самі бедныя. Не ўсе, канешне, але бальшыня. Нават у вялікім герцагстве Люксембург бюджэт большы за наш. А яно па плошчы рыхтык як Гродзенскі раён. І падданых у іхнага герцага ў 15 разоў меней, чым суграмадзян у грамадзяніна Лукашэнкі. Але ж ваенны бюджэт маюць і войска ўтрымліваюць. Маем і мы. Ваенныя выдаткі сёлета складуць 1/20 частку выдаткаў бюджэту, а гэта наогул больш за мільярд рублёў. Паколькі войска наша налічвае прыкладна 50 тысяч чалавек, то на кожнага прыйдзецца недзе па 25 тысяч рублёў на год. Котчыны слёзы, як падумаеш, што гэта людзям, которые кляліся памерці за Беларусь. Прыкіньце толькі, колькі ўсяго трэба, каб аднаго генерала пракарміць. Ну, а як узяліся параўноўвацца з Люксембургам, то і працягнем. Ваяры вялікага герцагу маюць на год той самы мільярд, што і нашы. Іх там, праўда, менш за 1000 чалавек. Вось і атрымліваецца, што на кожнага прыпадае у 50 разоў больш за нашага. І на жаўнера, і на афіцэра. Маюць яны і баявы досвед. 13 год адбывалі службу ў Афганістане. Але нават мне, чалавеку ад войска і вайны вельмі далёкаму, ясна, што краіну сваю яны ў выпадку чаго не абароняць. Таму маюць моцных саюзнікаў НАТО. На іх і спадзяюцца. Прыклад Украіны ўсім нам паказаў. Саюзнікаў не маем. А чаму Люксембург? Ды надта мне спадабаўся іхні дэвіз. Жадаем заставацца тымі, кім мы ёсць, а не немцамі першага гатунку. Паводле апошніх звестак, самыя запатрабаваныя сёння спецыялісты ў IT-сферы, будаўнікі, адмыслоўцы сферы прыгажосці, лагісты і маркетолагі. Цікава тое, што ў большасць гэтых спецыяльнасцяў можна перайсці без адмысловай адукацыі або атрымаўшы хуткую дадатковую адукацыю на курсах. Стандартные этапы ухода за лицом. Первый этап – это очищение. Марына Стральцова – прафесійны і запатрабаваны касметык-эстэтык. Кола сталых спажыўцоў яе касметычных паслугаў пачало фармавацца з першых дзён працы. Пры гэтым Марына – дыпламаваны псіхолог і фельчарка. Аднак апошнюю і любімую прафесію касметолага атрымала на курсах прафесійнай падрыхтоўкі і сцвярджае, што толькі цяпер знайшла сябе. Мне для этой работы, я не спорю, возможно, мне это и помогает. То есть у меня 2 хороших диплома, но нет, не обязательно этот диплом. Павел Юхневіч – менеджер у продажы аўтамабільных шынаў і аўтазапчастак у прыватнай інтэрнэт-краме «Аўташынабай». Працу любіць і ахвотна пра яе распавядае. Акрамя шынаў мы яшчэ прадаем аўтамабільныя дыскі. Яны розныя бываюць там па малюнку, па колеру, па параметрах. Ёсць шмат нейкіх параметраў, якія трэба ўлічваць, які, в прынцыпе, ўплываюць нават на тое,
як машина будзе ехаць. Сярэдняя школа і адзін курс вышэйшай навучальнай установы – уся адукацыя, якую мае Павел. Паколькі я, скажем так, даволі шчыльна неяк па жыцці звязаны з аўтамабілямі, там, бацька мой прафесійны кіроўца, мне любоў да аўтамабіля была з дзяцінства, то ўвогуле было нармальна для мяне. Я там і ганяў машыны свой час пад замову. Калі ў 2011 годзе ганяць машыны стала нявыгадна, Павел вырашыў займацца тым, што ў яго атрымоўваецца. Спачатку вазіў шыны з Літвы, потым пайшоў у інтэрнэт-краму працаваць менеджерам. І зараз такі час, што калі ты нешта ўмееш рукамі, напрыклад, да, то ты голодным не застанешся. І гэта якраз таки акурат можа прыносіць большы прыбытак, чым ты там, не ведаю, юрыст ці эканаміст. Сёння хапае курсаў і адукацыйных цэнтраў, якія дапамагаюць змяніць прафесію літаральна за некалькі тыдняў. У адукацыйным цэнтры «Новае заўтра», напрыклад, рыхтуюць адмыслоўцаў у 140 прафесіях. Напрыклад, у галіне інфармацыйных тэхналогіяў, вытворчасці, адміністрацыйнай сферы. Сейчас такая тенденция на рынке труда, когда в первую очередь требуется не просто формальное образование, а компетенции, какие-то навыки конкретные, которыми обладает человек для того, чтобы выполнять определенные обязанности. Такія навыкі можна хутка здабыць на курсах і потым дасканаліць ужо за заробак на новым працоўным месцы. Людзі часта хвалююцца, а што будзе, калі ўсе пабягуць у IT ці сферу прыгажосці? Але практыка паказвае, што ўсе разам ніколі не мяняюць месца, а вось асобны чалавек можа палепшыць свой дабрабыт, прыклаўшы пэўныя намаганні. Нарматывы ў Беларусі рэгулююць усё. Колькі лазняў мусіць быць у вёсцы, колькі аўтобусаў будзе хадзіць па вуліцах, колькі літраў вады можа спажыць Беларусь, ці ў якіх населеных пунктах абавязкова мусіць быць інтэрнэт. Але выконваюцца тыя нарматывы часам дзіўна, або і зусім не выконваюцца. Ёсць закон, што дзеці мусяць быць на 100% ахопленыя школьнай адукацыяй. І на кожнае дзіця 950 рублёў выдаткаў на год і 8 квадратных метраў школьнай падлогі. Але дзе тая школа будзе? Напрыклад, спадарыня Алеся штодня возіць дачку з аграгарадка Калодзішчы ў Менскую школу. Пешеходы тут все время эти, тротуара нету, так боюсь их. Едешь, знаешь, что они есть. Хорошо сегодня видны. Гэта кожную раніцу Алеся выдаткоўвае гадзіну на дарогу і гадзіну ўвечары, плюс выдаткі на бензін. А яшчэ сям'я наведвае камерцыйныя медычныя цэнтры і стаматалагічныя клінікі, бо ў дзяржаўныя проста немагчыма ўбіцца праз чэргі. Ну, за месяц 200 рублей на школу. А так, если вот она болеет примерно, ну, раз уже сейчас реже болеет, где-то раз в 2 месяца болеет, ну, то еще вот рублей 100 ежемесячно это пойдет на, ну, так, если ничего такого серьезного. Гэтак бясплатныя сацыяльныя паслугі для сям'і з адным дзіцёнкам каштуюць 300 рублёў. У нас дети уезжают, в принципе, с поселка или не регистрируют своих детей, либо уезжают, либо возят отсюда в школу и в детский сад, потому что здесь нету их, потому что нам 40 лет не строили ни одного соцобъекта. Тым часам да калодзішчаў павінны ўжываць усё тыя ж дзяржаўныя нарматывы, зацверджаныя Саветам міністраў апошні раз у 2018 годзе. Згодна з імі у аграгарадку мусяць быць банкаўскае аддзяленне, пошта, дом культуры, бібліятэка, аб'екты грамадскага харчавання і побытавых паслугаў. А ёсць, падаецца, толькі жылыя дамы і пусткі. Дарэчы, у некаторых сферах нарматывы для вёсак нават лепшыя, чым для Менску. Напрыклад, у сферы аховы здароўя і ў гарадах і вёсках мусіць быць адзін доктар прыкладна на 1500 чалавек. А вось ложкаў у медычных установах мусіць быць 9 на 1000 беларусаў і 8 на 1000 мінчукоў. Ці аптэкі 1 на 11,5 жыхароў Менску і 1 на 8000 жыхароў іншых мясцінаў. Няма сацыяльных аб'ектаў, транспарту і ўпарадкаваных дарогаў і ў пасёлку Дроздава каля Менску. Гады змагання за сацыяльны дабрабыт, гарантаваны дзяржаўнымі нормамі, плёну не далі. Напрыклад, паводле нормаў 60% дарог мусяць быць з удасканаленым пакрыццём. Так і ёсць, але жыхары Дроздава удасканальваюць дарогі за ўласныя грошы. По каждой улице были разные суммы. Вот, допустим, улица Рябинова, где я проживаю, тратила где-то $300-400. Но, допустим, улица Ясная, там другая улица, я знаю, что они платили по $1000 за асфальтирование.
Акрамя таго, жыхары Дроздава змагаюцца цяпер за даступнасць грамадскага транспарту. Паводле закону, населеныя пункты з колькасцю жыхароў большай за 50 чалавек мусяць быць забяспечаныя транспартам не менш за 8 рэйсаў на тыдзень. Гэты транспарт мае ахопліваць жылыя дамы ў радыусе 3 кіламетраў. Аднак у Дроздава і гэтая норма не выконваецца. Адзіная маршрутная таксоўка з Менску аб'язджае толькі частку пасёлку. В 2 километрах от Минска поселок есть, люди есть, проблемы есть, нужды есть, а ничего для того, чтобы это удовлетворять, нет. Згодна з нарматывамі, жыхары буйных гарадоў у больш выгадным становішчы. Напрыклад, калі ў горадзе жыве 1020 насельнікаў, на кожныя 8 тысячаў мае прыпадаць адзін аўтобус. У горадзе з 300 тысячамі жыхароў адзін аўтобус на кожныя 1500. Але актывісты не патрабуюць аднолькавых нормаў для вёскі і гораду. Яны дамагаюцца хаця б выканання дэклараваных дзяржавою абавязкаў. Формально все эти возможности сведены к тому, что вот мы можем написать письмо и получить на него ответ. И неважно, какой ответ. Даже если мы напишем, вот у нас по социальным стандартам не хватает 1, 2, 3, и чиновник скажет, ну ничего страшного, у нас нет денег, вы держитесь, то этому чиновнику ничего не будет. Гэтак мясцовыя актывісты выводзяць формулу. Каб бараніць свае правы і атрымоўваць аплачаныя падаткамі паслугі, патрэбныя настойлівасць і цярпенне, гатоўнасць самастойна вывучаць закон і бясконца патрабаваць ад чыноўнікаў, каб яны адпавядалі ўзятым на сябе абавязкам, выконвалі дзяржаўныя нормы, правілы і законы.